Быў, ёсць, буду. Прэм'ера канцэртнай праграмы, прысвечаная беларускаму паэту і драматургу Уладзіміру Караткевічу. На малой радзіме пісьменніка нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга пакажа спецыяльную праграму «Песні на вершы Караткевіча». У стварэнні музычных твораў прымалі ўдзел вядомыя беларускія кампазітары. Мы падаргаем вялікую праграму, якая прысвечана этому майстру, майстру беларускага слова. І мы едзем на радзіму гэтага чалавека, менавіта ў горад, дзе ён нарадзіўся. Калі мы прыступілі да праграмы, на творы Караткевіча была толькі адна песня. А зараз у нас вялікая, цудоўная праграма. Канцэрт прысвячэння паэтычнай спадчыне Беларусі адбудзецца 26 лістапада.